Оу, хіба што прайшла трансляцыя. Прывітанне, мае шаноўныя, прывітанне сябры. Як заўсёды мы пачынаем з наладаў, а таму прашу вас трошачкі пачакаць. Літаральна адну хвіліначку. Як кажуць, паслухайце музычку добрую, спадзяюся, вам спадабаецца яна. Я пакуль тут пазнаходжу ўсё на свеце. Так. Так, і прыбраць сэрцайка, і хіба што ўсё. Ну, вось яно. Так, знаходзім сваю трансляцыю на хоумпейджы, і незразумела ёсць. А якая прыгажосць, а? Гук ёсць і гук ёсць. Слухайце, ну проста ўсё складаецца найлепшым чынам. Мне падаецца, мы можам пачынаць. Мне падаецца, мы ўжо павінны пачаць. І што? Што мы будзем рабіць з вамі сёння? Як заўсёды мы будзем працягваць выкананне нашага дасягнення Industry Standard. Падрыхтаваць акурат такі паперу з клоўкам. Вось. І паціхонечку, палягонечку, як кажуць, мы ўсё ж такі даб'ем. На сённяшні момант у нас 11 даставак зроблена з 24, як вы бачыце. Чакайце, трэба паглядзець, ці мы стомленыя, ці не. Вось, што гэта азначае? У нас засталося ўсяго 13. На сённяшні момант, на бягучы момант, мы паспеем хіба што 2 зрабіць, але будзе бачна. Добра, мы не стомленыя ні на трошачкі. А таму мы проста шукаем назву нашага прадпрыемства. У нас, калі што прыгадаю, трэба адвесці на адмысловыя 6 прадпрыемстваў, якія знаходзяцца ў Балтыцы, спецыфічныя тавары. Вось. Усяго гарадоў, як вы бачыце, ў Балтыцы да халеры. Вось. Але менавіта гэтыя 6 прадпрыемстваў. Таму давайте паспрабуем Вільё спачатку знайсці. Вільё. Бачыце, Вільё. Вось гэта шэренькі Nike. Як вы бачыце, з левага боку, а нам патрэбна, каб ён быў з правага боку. Ой, ну зноўку пачынаецца тое самае ўсё. Не. Вільё няма, на жаль. Наступны у нас Вільняус. Вось, ён ВПФ так названы. І зноўку тут толькі злева ёсць. Вільняус. Так. Каб вас чэрці дралі, вы паглядзіце, толькі 3 і ўсё не ў той бок. Наступны Рэнат, гэта мэблевая фабрыка. Так, з Клагенфурта ў Даўгавпілс, халера, колькі гэта ехаць, паглядзіце, гэта ж дзіцё народзіцца, пакуль даедзем. Гэтак жа нельга. Вось, Франкфурт, тое самае, тая самая халера. Луга, гэта ўжо лепей, гэта ўжо можна. І яшчэ Луга і Рыга. Тут трошачкі больш плоцяць. Так. Так, Даўгавпілс. Мы вазілі на ЛВР, таму можна весці зараз на Рэнат у Даўгавпілс. Рэнат, бяромся за гэтае і ляцім у Лугу. Так, для гэтага нам трэба выбраць свой гараж. Адкалібраваць увесь спіс па літарах і знайсці Луга. О, прывітанне ВРВ. Ты хіба што ўжо чакаў? Сядзеў у Ютубе, чакаў, пакуль я з'яўлюся.
Халера, цяжкі был збор такі, слухай, столькі абмеркавалі за гэтую гадзіну. Літаральна 10 хвілін таму скончылі. Skręć w prawo. Просто вырашыў глянуць, што там новага. Ну добра. Карацей, давай мы адразу абмяркуем з табой, што мы будзем рабіць па SnowRunner і гэтак далей. Чакай, нешта мне ў вушы доўбіць гэты гук мотора. Ось я знайду яго і паменшу трошки. Так, што тут яшчэ? Так, яшчэ што-небудзь. Усё на 50. І вось тут трошки. Занадта. Добра. Музыку цішэй нават зрабіць. Ого. А мне нармалёва, калі што. Зараз, ведаеш, што я зраблю? Я зменшу ось тут. Напиши, калі ласка, як зараз, тому што я змяніў у ABS акурат таки наладу, а не... О, нормаль, добра. Буду ведаць зараз. Бо узровень гука яшчэ даволі добра рэгулюецца ад самой ABS, я змяніў амаль у 2 разы. Мінус 5,5 дБ, крацей. Што ў нас па SnowRunner? У мяне ёсць, ведаеш, якая ідэя, каб стрыміць, калі мы будзем стрыміць гэтую гульню. Што тут такое у нас? То дзеля гэтага я б азначыў чацвер. То бок у аўторак мы нармалёва стрымім Евротрак сімулятор, таксама, як табе казаў учора, паўдня. А паўдня у чацвер гэта будзе SnowRunner. Гэта першая моя думка. Чакай. Вам сюды. І гэтая. Потым мне з'явілася яшчэ адна думка. Чаму? Таму што гульня, як на мой погляд, як на мой густ, яна вельмі добра зойдзе ў якасці відэа. Тое самае, што ты робіш на сваім канале. Вось, то бок, але толькі доўгія. І тут мы ўжо не абмежаваны ўвогуле ніякім часам, толькі дамаўляюся між сабою, калі ў нас ёсць гэты час. То бок я б запісваў, напрыклад, гадзінкі 2 і выкладаў бы такое відэа на гадзіну-паўтары, як там будзе атрымлівацца. Ну, пасля, канешне ж, монтажу. Адсюль. Пытанне да цябе. Як табе падаецца, што будзе лепей? Стрым адзін раз на тыдзень, ці ўсё ж такі відэа, магчыма 2 разы на тыдзень, бо можна будзе, напрыклад, у нядзелю тую самую, ці ў суботу запісаць, а таксама пасярод нядзелі, пасярод тыдня. Wybrane są podróże. Стрым лепш, стрым. Ну добра, у такім разе адзін раз на тыдзень будзе ETS. І ў гэты чацвер у такім разе таксама будзе SnowRunner. Але зноўку папярэджу, у мяне гэты збор па новаму праекту, ён таксама будзе сазвон у чацвер. І я так мяркую, што гэта будзе зноўку каля вось гэтай гадзіны. 11:10 па маім. Вось неяк так, то бок у нас будзе з табою там, калі казаць груба, 2 гадзіны. Ну, 2,5. Таксама ў чацвер нейкі сазвон раніцай, так? У цябе будзе.
Так, нам трэба будзе заправіцца, яшчэ заляцець на нейкую заправку. Але 382 кіл... Не, нам хопіць, калі што. Можа, толькі калі начаваць там недзе будзем адпачываць, то тады заправімся. Дарэчы, слухай, у мяне тут даволі няшмат ужо засталося на гэтай DLC контенту, трэба неяк пааткрываць гэтую мапу чортавую, каб атрымаць Pathfinder, ды ўжо пераносіцца на наступнае DLC. Так, стаміны нам хопіць, я бачу, на 300 кіламетраў гэтых. Prosto. Нават мяжа нам не перашкодзіць, гэта добра. Як табе электрацягач адмаз? А я не бачу яго, а што... А скуль ён у іх увогуле? Апошні раз, калі я нешта вывучаў паводле беларускай здольнасці прадукцыі акумулятараў і гэтак далей. Ты мне ведаеш зараз, што напісаў? Акурат прэс-рэліз ад Джеремі Кларксона. Я вось гэты прэс-рэліз ніколі не забудуся. Ён тады ехаў на новенькам McLaren P1. Магчыма, ведаеш такую машыну. І ён такі, вось вытворцы нашай брытанскай думкі стварылі неверагоднай якасці электракар. Вось, і тыпу усё ў ім там дызель. Грацей да Макларену. То бок ён ехаў такі ціхенечка на гэтай Макларене і кажа, але найбольшая думка, найбольшай вяршыні думка дасягла, калі Макларен, каманда Макларен вынаходзіла, як зрабіць генератар дзеля гэтага электрадвигрухавіка, таму што запас ходу ў яго 5 кіламетраў. І тут урубае ён, карацей, запальвае машыну, вось, там запускаецца хіба што 4-літровы бензінавы V12 ці W12, я ўжо не памятаю. Ну, карацей, было эфектна выкарыстоўваць якасці генератара для электрычнага рухавіка, двигун 4-літровы, гэта круто. Jedź prosto. На электрабатарэйках 5 кіламетраў, 330 дызель. Ну, карацей, гэта тая самая фішка, тыпу, только дызельны генератар, атрымліваецца, у іх будзе стаяць. У гэтым сэнсе, ведаеш, мне больш падабаецца гэты электрычны цягач ад Тэслы. Калі ўжо казаць пра электрычныя рухавікі і цягачы ўвогуле. А ты, рэчы, учора глядзеў гэты ролик, белсатаўцы выпусцілі з Кныровічам «Атмасфера», ці неяк так яна называлась. Акурат там была інфармацыя пра МАЗ.
Не, паглядзі, там цікава. Там увогуле не толькі пра Маз, але ось ускосна узгадалі і Маз таксама. Які гэта добры завод. Skręć w prawo. І што там дзеецца з фінансавага пункту гледжання. Там Кныровіч так нармалёва іх патроліў. Jedź prosto. Бо Кныровічу папаліся дакументы з гэтага КДК пра фінансавае становішча ўвогуле рэспубліканскай эканомікі. Ведаеш, што? Ну давай уже інфармацыю, што ты там ведаеш ужо таго, што я не ведаю. МАЗ гэта фабрыка па вырабніцтву прафанацыі, імітацыі, бурнай вытворчай дзейнасці разам з выплатай пасобі па скрытаму беспрацоўю. Ну, ведаю, МТЗ тое самае. Вось мне падаецца МТЗ ў большай ступені нават, чым МАЗ. Таму што ў мяне адна сяброўка працуе нават дасюль на МТЗ. Гэта такая багна табе не перадаць. Праз фірмы праклад прыватызацыя даходаў. Ну вось, гэта больш падобна на праўду, таму што я ж кажу, што МТЗ калі нікому не патрэбен, то там гэта неяк абгрунтавана, але вось МАЗы яны нармалёва ж прадавацца павінныя, бо даволі танныя цягачы. Даволі карысныя, іх можна прадаваць. А я ўпэўнены, што іх прадаюць. Вось, просто што ўсе гэтыя прыбыткі, якія атрымліваюцца, яны не даходзяць да самога заводу проста. Гэта як з Белазом, тое самае. Зрабілі мноства расійскіх пракладак, і чамусьці тыя, хто кантралююць расійскія гэтыя пракладкі, гэта мільярдэры там у Расіі, даляравыя, калі што. А вось сам завод Белаз, ён чамусьці гэты убытачны. Ну, выглядае трошки дзіўна. А вось па МТЗ я ведаю, што там адгрузак ніякіх не ідзе. Да і ўвогуле. Тое, як яны працуюць. Мне падаецца, гэтых МТЗшнікаў проста да сцяны трэба ставіць ужо даўно. Так бывае, калі гэта пракладка. Каго трэба пракладка, ну так. Там же нават да Белазу мае дачыненні гэты сын Лукашэнкі, Дмітрый ты, як ці як яго, ягоная жонка. МАЗ просто ў ноль забіў, ну хоць нейкую эвалюцыю сваіх цягачоў з іншай тэхнікі. Ну, з гэтага пункту то ведаеш, я ж тебе ўжо казаў, мне было вельмі прыемна чуць, што мазаўцы бралі месцы на Дакары. Ну, гэта было сапраўды круто. Таму што гэта паказвае, што на мазе ёсць галовы, ёсць грошы.
якія можна круціць так, як трэба, і атрымліваць вынік. Это ж не просто зливать усё в эту канализацию. Obliczanie nowej trasy. Проверка дошек на рентгене. Что? А навошта яшчэ одно? То ёб твою налево. Вы что, подурели тут? Szukanie nowej trasy. Яшчэ дагляд нейкі. Volkswagen, Fiat і Isuzu разом з Mitsubishi не треба браць з Дакаркаў забіць рынок сярэдніх і малатонажных перавозак. Не, ну ўсё ж таки гэта тычыцца маркетынгавай стратэгіі. Тут не пытанне ў тым, хто робіць, хто не робіць. Гэта просто піар, не больш. Але трэба аддаць належнае, што ну, гэта было зроблена. Было зроблена і з вынікам. Даволі пазітыўным. Ale tam mieli przeliczane. Тое, што гэта не спрацавала, ну, гэта памылка проста маркетынгавага аддзелу. А можа, это і спрацавала, хто яго ведае. Так, калі што 130 кілометраў усяго засталося. Добра, ўжо хуценька будзе на месцы. Так, вырабіць 2-4 грузавіка, якія могуць выйграць адны спаборніцтвы, але распаўсюдзіць свае інавацыі на вялікія серыі, гэта прыём менеджменту. Ну так. Będzie pierwszym zjazdem. Слухай, я як працую у галіне гэтага менеджмента, я прекрасно адбіваю у сваёй галаве, што любая параза, якую атрымліваецца то прадпрыемства, ці то праект і гэтак далей, ўсё ж таки гэта адказнасць менавіта менеджменту, не тых, хто адказны за нейкую працу. Вось, але ў першую чаргу менеджмент. Бо інакш яны проста ходзяць у офіс, праседжваючы свае штанцы. Калі не могуць прадугледзець нейкіх там праблемаў, ці як гэта правільна прасунуць і гэтак далей. А калі казаць увогуле пра беларускі менеджмент, то тут лепш проста нічога не рабіць, інакш праб'еш сабе далонню лоб. Ужо праз 1 гадзіну праглядання гэтага крашаку. 10 год таму у МАЗа былі ўсе шансы падвінуць Mercedes, Volkswagen, Fiat. Так, я памятаю, быў уже аж нават у нулявыя, ці дзе там у сярэдзіне нулявых МАЗ-МАН. Яны сапраўды рабілі даволі на гэтыя паспяховыя крокі. Замест гэтага яны проста кляпаюць старую тэхніку на новых станках. Ну, наколькі я ведаю, мне ўжо даўно ўжо не новыя. Можа, нейкі там паказальны цэх маецца, але далёка не паўсюль. Они вельмі дрэнна зрабілі, калі паслухалі, а як яны маглі не паслухаць карацей Лукашэнку. Бо ён прымусіў іх адысці ад МАНа і паспрабаваць зрабіць тыпу кааперацыі з КамАЗам. Бо Лукашенко ў той час вельмі плотна размаўляў з гэтым уладальнікам КамАЗу.
з-за гэтага мас адышоў, яны пачалі выкарыстоўваць нават кітайскія дэталі некаторыя крацей. Выйшла гаўно поўнае. Усё робіцца, каб адзін стары мудак ездзіў, дарыў 10 мазаў. Ну так, усё робіцца менавіта для гэтага, нават без сумневу. Ён проста прымушае бізнес працаваць на ягоную думку, як он лічыць правільна, але гэта тупо забівае ўсё на свеце. Да паглядзі, што зараз зрабілася з ПВТ, тое самае. Ну гэта ж трэшак. А з футболам як ён зрабіў? Не ведаю, глядзіш ты чэмпіянат Еўропы зараз ці не. Але бляха, як паглядзіш, пра беларускі ўжо і вспамінаць нават не хочацца. Настолькі ўсё заплыло павуціннем гэтым за апошнія 4 гады. Na rondzie zjedź pierwszy. Я толькі за фанацкі двіж. Zjedź z ronda. Вітаю, Анюта, вітаю тебе. Дзякуй за фоткі, я перакінуў ўжо да Марыны. Але яна нічога пакуль не адказвала. Як у тебе твае справаздачы? Ці робяцца, ці не робяцца што-то там увогуле? Халера, справаздачу, я сваю-то не закрыў сёння. Трэба будзе пасля стрыму гэта сабе зрабіць. Бо інакш забудуся. Nie ma za co. Proszę bardzo. Trudno? Jedź prosto. Так кидай, калі трудно, гэта не твае. Памятаеш, як казалі у мультфільме гэтаму зелёнаму. Майк Вазовскі, во. Калі ён быў дзіцянём. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Майк Азовскі. Не, там яшчэ такого не прадугледзелі. Там усё ж таки Майк Вазовскі быў. Попросту нуда, ну а як іначе? Ну то яна і справаздача. Я ж таксама, калі сваю раблю, то я ж не кайфую ад гэтага. Горш не прыдумаеш, толькі каб справаздачу рабіць, гэта ўсё на свеце перабівае. Зараз кінуў Дыскорд, добра, кідай. Але я толькі потом пагляджу ўжо, добра? Не зараз, калі скончу. Так, 5 километров засталось у нас. Проверяй, зараз проверять. Давай потом, давай после стриму. После стриму уже прогляжу, что там. Як доедешь? Ну добре, як доеду. Jedź prosto.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Przygotujcie się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Koniec trasy. Доехали. 12 уже. 12 з 24. Так, змяняем спочатку тут. Так, змянили, потом идем у Discord. Потом идем у Discord. Где мой? Хіба ж я його не запускав? Хіба що запускав? Запускав, так. Майк. Поспели намалювати уже. Прикольно виглядає. Один тільки берці ніякі дивні. О, нехто четвертий долучився. Привітання тобі. Дякую, що зайшов. Так, коли не помиляюсь, нам треба відпочити. Так, так, так и есть. Где тут ехать, пробач? Сюда и налево. Ой, а что люди набежали? Привітання усім, хто долучається. Тільки у топки будеш гуляти? Які топки? Що ти маєш на увазі? У траки сьогодні так. Ну, бо у мене був мід сьогодні зраніці. Розумієш, що це 9. І ён, бачиш, одняв мене там годину з хвостом. Тому вже нема іншої справи, тільки на траках покататися. Слухай, доволі цікавий проект у мене гэты з'явився. Сапраўды. Калі мы яго ўчэпім, будзе просто супер. Доволі добрая такая тэхнічная база. Адпачываем. Так, адпачываем і зразу шукаем наш новый заказ. Так. Гэта мы пазначым плюсикам. Ренат адвезлі. Зноўку спрабуем вільё. Нешта я увогуле нічога не адвёз ніколі на гэтае прадпрыемства. Халера. А ну заўсёды толькі з яго возіць, а туды не возіць. Ладно. Вільніаус. І тут таксама тое самае. Зразумела. Што па Ренату у нас? Адразу ў канец. Вентспілс. О, нормалёва. Даволі хутенька адвязем. А што яшчэ ёсць? Тарто Хельсінкі. Мы ў Хельсінкі вазілі? Ці не? Так. Хельсінкі. Ренат вазілі. Не падыходзіць. Ой, далёка. Не хочу. Так, Шауляй. Шауляй один раз возили, але можно еще другі раз адвезти. Добре. Поехали. Так, летим у Вентспілс. Да ну нахер. У Вентспілса нема гаражу. Так, а что там есть?
Ліпая. А колькі ў мяне часу? 2 гадзіны. Не, мы не паспеем хіба што. За 2 гадзіны. Хаця... Гэта ж толькі адна дарога. А давай трошки рызыкнем. У Ліепаю і адтуль. Ліепая, вось яна. Я прыняў кантракт. Я прыняў. Але адзінае толькі ў Вэнспілсе няма гаражу. Я ж не магу тэлепартавацца дакладна ў той горад. Jedź bezpiecznie. Но мы калі ж і паспеем, то пад самы закат. Skręć w prawo. Na rondzie zjedź drugi zjazd. Контракт, які ти робиш на грузовику фірми. А, ти маєш гэта на увазі, каб просто перенесла ў грузовик адразу. Так а навошта тады мой грузовик? А я хочу на Мерсі кататься. Як так? Зараз мы хутенько где-то 90 километров проедем. Się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Skręć w lewo. Буханка. Jedź prosto. Мои AirPods стали глючить, усю ночь были у кейсе, а правый наушник не працуе. Пише iPhone, что ён не заладаваны, а з левым усе норм. Ну, з кейсом бывают траблы, але у тебя уже пройшло... Не, слухай, ще гарантія повинна працювати.
Я ж тобі їх на Новий год дарив. Так що треба просто принести домой і ще раз поспробувати Jedź prosto. зарядить і потім уже нести у XCOM, коли що. Ой-ой-ой-ой. Собака выскочил. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Zadanie wykonane. Odmeldowuję się. Do roboty. Okej, ruszajmy. Так, добре, поехали. Это уже другие, и слухайте, у нас еще застанется час, бо это будет короткий заказ. Мы его хутенько зробим. Коли будет еще один короткий заказ, то можно будет третий зробить. И выровнять наш лик, как было не 13, а 14. Не ведаю, правда, на что, але как было, як кажется. Коли яно ровно, яно і в оку приємно. У Літве гарантує 2 годы. У Польши трохи з гэтым цяжка, тому што гэты вытворца, ён пазначае колькі гарантуе, і калі ён кажа там паўгады, то значыцца паўгады. Тут не, як у Беларусі дакладна нельга зрабіць, што ты там на дзяржаўным узроўні напісаў, што 2 гады, і ўсе гэты тэрмін вытрымліваюць. А калі я добра памятаю, на AirPods там было паўгады. Але можна паглядзець.
Аня можа паглядзець, калі залезе на XCOM, ды там знойдзе іх, там будзе напісана колькі. Ты мылишься? Неправда. Я зараз не у лазні. Я не милюся. У квитки оплата аж 24 месяцы. Тут глядзі, у Apple свая гарантыя. Можа быць, вось, я пра гэта хацеў зараз сказаць, што па-першае, вытворца дае гарантыю, а па-другое, можа і склеп даваць гарантыю таксама. То бок у квітке будзе напісана гарантыя склепу, а калі такая кампанія, як Apple ці Samsung, ці вось у нас быў, калі што, выпадак з тэлевізарам Philips, то там адпавядае непасрэдна сам завод-вытворца. Дарэчы, вось па досведу атрыманаму з тэлевізарам, так, трэба заправіцца недзе, карацей, то увогуле выйшла самым найлепшым чынам. Карацей, у нас быў 55-ка, але звычайны такі, даволі, лоукоставы, карацей. Ён тут у нас гакнуў. Я звярнуўся да прадстаўнікоў вытворцы Philipsa тут у Польшчы. Яны прыехалі, адабралі яго, і проста потым пазванілі праз тыдзень, штосьці такое было, і сказалі, што тыпу, не, гэтаму тэліку ўжо гамон. Типа, хотите, мы вам замест вяртання грошай прадставім больш даражэйшую мадэль. Яны, карацей, прывезлі амаль топовую. Просто замянілі на такі самы размер. Вось, тыя самыя 55 цалі, але значна вышэйшага ўзроўню. Я задаволены, не ведаю, як там Аня. Аня, не глядзіць яго. Але я ўпэўнены, што Аня памятае, што я быў рады як дзіцё, бо я менавіта такую мадэль хацеў набыць. Ад самага пачатку. Але не хапала грошай на той момант. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Jedź prosto. Trzymaj się prawej strony. Ей, ну куди ж ви тут? Собаки. Дай проехать. Так, 80 километров. Яшчэ якія-небудзь 10 хвілінак і ўсё. Jedź prosto. А давайте заедем на гэтую паліўную станцыю, каб заправіцца.
бо яна акурат по дорозі. Вельмі выгодна знаходзіцца. Элея. Мястэчка нейкая Элея. Нават такого нічого не ўкаўлю ў сваім жыцці. Так, кто тут у нас? Где тут у нас? W porządku. Znajdziemy inną trasę. Заправляемся. О, курва, яка гэта. Колькі ўлезла, бляха, амаль 800 літраў. Як гэта? Страўнік, о. Страўнік, які вялікі. Уцягача. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Jedź prosto. О, Боже, прывітанне табе. Na rondzie zjedź pierwszą z jazdy. Мы едзем у такі добры горад, які называецца Шауляй. Ты павінен ведаць яго. Дэмакратыю. Не, калі не памыляюся, дошкі. Так, дошкі. А ну навошта ў Шауляе яшчэ дадаткова нейкая дэмакратыя? Яе што там не хапае? Быццам Літва, так і ёсць. Як твае справы ляцяць? Ай, бляха, яшчэ і чыгунка. Слухай, папраў, калі я памыляюся, але ты і ў мінулы тыдзень, і пазамінулы тыдзень таксама быў у мяне у аўторак. Ці гэта з нечым звязана? Быў не звязана, калі я магчымасць далучаюся. Добра, добра, добра. Skręć w prawo. Не, гэта паварот на Клайпеду. Гэта не сама Клайпеда. Яе так хуценька не праехаць. Тым больш яна ж з іншага боку. Гэта трошки далей па ўзбярэжжу трэба ехаць. Ось для паразумення можна адкрыць мапу. Вось бачыш, мы ў Шауляе, а Клайпеда тут.
А ти, до речі, був у Клайпеді? Przygotuj się. Сподобалося, магчыма, табе там ці не? Skręć w lewo. Подлезла скотина, а? Только у Вильни. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu. Добре, у нас калі што ВРВ з Вільні. Ён там заўсёды. Skręć w lewo. Skręć w prawo. Skręć w prawo. Як твае поспехі, Вожык, у дачыненні да фільму «Рыдар»? Чытач. Ці ўдалося паглядзець ці не? Е, 13. Адразу ідзем да табліцы. Так, вяртаемся ў гульню. Што ў нас па стаміне? А, нармалёва, можна шукаць заказ. Вільё. Вільё нема. Вільняус таксама. Так, Ренат. Не, гэта не лічыцца, калі што. Так, так, а сюды рэзак на Франкфурт. Ой, да халеры ехаць. Не хачу, даволі далёка. Мы за гадзіну не справімся. Пакуль няма... А, футбольны заўзятар. Ну-ка, распавядзі, за каго балееш, за каго заўзееш. Параўнаем мае спісы з тваімі. Так. Давай так. Не, гэта не тое, што я хацеў. Не заўзею ні за каго, проста цікава глядзець. Мяркую, да фінала дойдзе Францыя, там ужо хто каго хз. Ну, у мяне стаўкі таксама, калі што на Францыю і Германію, што гэта будзе фінал. А учора, калі нават на пачатку матчу, вось яны гулялі з Бельгіяй, там уляпілі ні за што, ні пра што. Колькі, 2 карткі жоўтыя? Калі я не памыляюся, то я ўжо лічу, што гэта спрабуюць французаў зліць. Іспанцы могуць даць прасрацца, лічыш? А я скажу, што мне не спадабалася, як яны гулялі. Я лічу, што не. Запар, вось. Я такі ўжо думаю, ну хіба што яны будуць зліваць іх, спрабаваць. Каб яны не дайшлі да фіналу, бо, ну, Германія павінна быць, як падаецца. Яны і добра гуляюць, занадта добра гуляюць у параўнанні з астатнімі. Але яшчэ і асноўны супернік ўсё ж такі гэта Францыя. Так. Тут таксама нічога няма. І тут няма, да каб вас.
Мне матч учорашні не спадабаўся. Такая вата, што ага, я ледзь дасядзеў до конца. Зато увечары цікава было глядзець. Славенцы біліся як маглі. Я, калі што, ўжо займаўся сваімі справамі, я не глядзеў другі матч, але глядзеў суму. Сапраўды было вельмі цікава. Слухай, але ўсё ж такі, як Облак іх ратаваў, гэта, конечно, трэшак поўны. Але потым на пенальці, конечно, я быў вельмі здзіўлены, калі Кошта 3 запар ён хіба што адбіў, так? Па пенальці, гэта быў, блядь, пиздец. У меня нема іншых словаў. У мяне валасы шавеліліся. Не кажи, ну... Не, он нормалёво так скакал там. Капец, 3. Бля, я такого не памятаю. Нават Нойер, на мой погляд, ён горш адгуляў у свой час. І хто там яшчэ добры такі быў па пенках? Гэта, ну, Шмейхель старэйшы. Ён таксама горш адбіваў заўсёды, як гэты. 3 подряд, халера, бляха. Нават до конца пенальці не дасядзелі. Просто пасярэдзіне спыніліся і пайшлі далей. Футболисты, не кажи. Самая ирония, уровень 80. Сальцбург. О, до речі, ВРВ. Бачиш, тут яшчэ один город, дзе сало вырощивают. Там был Гразь, а тут Сальцбург. Стопудово там свиней нормалёво гадують. Просто неяк футбол поўж быў пастаянна. А со мной таксама, я толькі ў школьцы гуляў і все на... Бляха, ну слухайце, толькі адное гэтае засталося, урэзыкнае. Ці ёсць сэнс увогуле весці? Слухайце, і нават ёсць. Ой, блядь, адзіны заказ толькі, але які далёкі. Рэзыкнае. Поехали, что робить? Поехали. Франкфурт, карацей. Едем у Німеччину. Szukanie nowej trasy. Так, фармінг-симулятор новый выходзіць, можна поле паараць яшчэ, ну, што значыцца можна? Будзе, вожык. Калі ты не ведаў, то я ў фармінг-симулятор гуляю з 11-го году. І ў мяне нават сёння ёсць і 19-й, 22-й на кампе. Дачка Ярослава Мудрага приехала до свайго будучага мужа, караля Францыі. Чакай, ты аб чым увогуле? Достала кавалак сала і казала «Париж». Фу, бессовестная. Tak nельга. Jesteśmy na miejscu, cali i zdrowi. Okej, ruszajmy. Запомню. Зараз будете гэтымі вірусамі абменьвацца тут. Wybrano cel
podróży. Все, поехали. Obliczanie nowej trasy. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Каламбурчики подъехали от ВРВ, да? Твою мораль. Мужику есть что отказать на это. Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere I swear. Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running low, hold on, don't let go. Running, running low, keep running low. Trzymaj się prawej strony. Благо. Я б сказав, добре вийшло. Коли ти пофарбував. Przygotuj się do skrętu w lewo. Хлопці, поїхали, чого стоїмо. Ну. Ой. Божик, а ти спочатку глядів чемпіонат Європи чи ні? Told my boss that I'm done. Мається на увазі з групового етапу чи ні? Skręć w lewo. Бо хочу попитати емоції на конт української збірної. A cigar in my mouth, maybe guilty but proud. Now I'm an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Все, але не все глядялись. Слухай, а ситуація, коли уся група має по 4 пункти, і врешті-решт Україна не проходить. Я такого насамрэч не пам'ятаю. Вогуле ніколи не пам'ятаю, каб так було. Ні на чемпіонатах світу, ні на європейських чемпіонатах. Ну, капець, мені було вельми шкода. Рамона бігає сюди. Ой, божух, на 1620 километров у нас напереди. Як это будет долго. 3 проеба есть. А в РВ не разумею, докладніка, будь ласка, що за проеби в сенсі. Це дзвонок до хати. Ні, я не чув такого.
prosto. Trzymaj się lewej strony. Так. Чекай, бачу, що написав, але зараз вийду на шашу. Так, гэта баец ДПСУ тэлефанаваў дадому і маці жаліўся, мяне разрывае у сярэдзіне. Рацыя не робіць, румыны бегаюць туда-сюда. Кто там, где там? И он сзаду, что ли? Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Skręć w prawo. Так, хутенько уже отпочивать будет треба. Совсем мало засталось стамины в этой.
prosto. Trzymaj się prawej strony. Don't you dare say that I wanted everything to fall apart when it's hard to me. 'Cause my only cry Что у вас там уже у чаті? Что за Олег? there's something more than Я тобі ссылку кинув. Ти як Ленін. Усім ссылку. Поставить на фон. Чекай, зараз зроблю. it's just when we fight and fire. When two voices of nature collide, we're fighting. Я там спиняємо в таким разі. Алло, Що, Олег? це ужас. Що? Це просто ужас. А чого? Бо так. Ну і що? Мене розриває всередині. Чого? Телефон забрали, раз я не роблю, блядь. А що не робить? Болото по коліна, блядь. Ну і що? Спати, блядь. Звідки ти мені від тебе сука. Що? Куди б не полетіли туди? Це що ти плачеш? Олег, ти плачеш? Ні, блядь, сміюся нахуй. А чого ти плачеш? Що там людей нема чи що? Я в такій залупі ще й не був. Це повна залупа, блядь. Чого ти ревеш? Що не помиєш капці чи що? Що ти Які ревеш? капці? Які в А пизді що? капці, блядь. А що таке? Рація не робить. Що? Рація не робить. Раз. Ну, Телефон забрали. 2. Румуни бігають кожних 5 минут. 3. Це ж у мене вже 3 Хто? пройоба є. хто бігає? Румуни, блядь. Та хай собі бігають, та й що? Ти що, слаба? Кордон перетинають. Я не можу не доповісти, стріляти не можна. Взагалі, ну що скажи, болото, дощ іде, блядь, нема нічого. От хто мене перекинув за цих 2 місяці служби, блядь, хто може мене перекинути? Успокойся, все буде Що добре. Чого успокоїться? ти? Нічого. Ну що, Мама, це 30 Люди днів, тут бігають, немає. Це 30 днів, тут немає отдиха. Тут немає. Звідки? в мене Немає тут отдиха, тут немає змін. Тут 30 днів ти їбашиш і кожен день. що, Кожен взагалі божий не день. спиш чи що? Вообще, ні, ти просто хуяриш. Їсти Олег, нема, успокойся, холодильника возьми нема, себе в руку. телевізора нема, інтернету Успокойся, нема. там люди є теж. Які люди, блядь. А куди ж ти повезли тебе? Ми же вовки чи Саму що? залупу, там де медведі ходять. От там. Так, возьми себе в руки і виживай. Які руки? Я зараз беру автомат, кидаю на землю, в мене зараз це буде. В мене дурка, мама. В мене Успокойся. дурка. Успокойся, Олег. Я не успокоюся, я себе тримав як міг. Ну Всьо, як це? це Ти всьо. пішов півдня, що ти Це ти вже все. говориш? Це вже все. Що все? Це вже все. Ти ще не бачив все. Ні, це мама взагалі перкалась, Ні, це ти саме просто ще кончена не залупа. бачив ніде не все. Возьми себе в руки і будь мужиком. Ну ти зі мною хочеш поспорити чи що? Я не розумію. Я не хочу спорити. Там є люди і так само служать. Які люди? Які в пизді люди? Якщо тут Так. зв'язі немає, взагалі я вийшов, виліз Ну, на а гор, звідки ж ти щоб дзвониш? поговорити. Звідки? Ну все, поговорив нормально. До скількох ти в наряді, що, як, що таке? Вещі нема де висушити. Мокрий в потку. Дощ не стає. Телефон не дали, рація не робить. Бурки Що, люди- 46 розмір. Ходю.
люди що, не йдуть у наряди? Не Та роблять ти там скажи, нічого? що з мене люди в ахуї, що мені 2 місяці служби, мене перевели на селятин. А Ну, віці мене нічого вже не страшного. переведуть назад. Ти що йобнута нахуй, чи ж ти мене не понімаєш, не можу кричати, бо біля мене Переведуть. людина сидить. Переведуть, успокойся. Я зараз лягаю Переведуть. автомат, я зараз прострелю ногу. Мене відвезуть в госпіталь. Це зараз Так, буде. успокойся. Дзвони, рішай, назад не переводять. Не переводять, ти зараз приїжджаю, пишу рапорт. На Я не маю кому увольнення. дзвонити по це. Я не маю кому. Увольнення. Сьогодні буде. Сьогодні буде по статті. Олег, успокойся. Що успокоїться? Успокойся, возьми себе в руки. Там Що? є люди такі Я- самі, як ти. Які пиздолюди, от скажи мені. От які Ну а що, пиздолюди? то крім тебе не люди? Які люди, мама? Про що ти говориш? Ти поїхали люди, там служать люди. Як це? Як які люди? Що ти бавишся? Скільки ти будеш бавитися? Да? Да? Не розстраюйся. Все, виживай. Йобнулась чи що? Я ти йобнулася. Ні, ти йобнулася, бо по-перше, Ти я не хочеш на додому відділі. накривати? Мене Я- нахуй посилати? Що? Я не на відділі зараз. Я не сплю на відділі. Поймете це, дура. Каратей. Права ж, конечно, ВРВ, але не. Так, чекай, музику. Ти взяв собі Олег у руки тіні. Ну такое то так само, ведаєш, ну. Може і смішно недзе, але все ж таки відносини до маті так, з такого боку. Ну такое. Все остальне не варто. A następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Так, 1200. Ці варто тут відпочивати, ці ні. Поїхали. Почервоніємо, тоді будемо шукати некий пристанок на відпочинок. Przeczyszczam trasę. Куди ти будеш? Do roboty. В історію мемов. Може бути, може бути. Слабые помежники, что ты зробишь, коли чоловік не був готовий варту нести. Так, щось мене тут зажимають ніяк. Затискають. Trzymaj się lewej strony. Хоча за все чув? Ні, не чув. Максимум гэта неяк мимо мяне проходить. Такого кшталту мимо. Мяне з таких, ведаеш, з дакладна украінскіх мемаў. Конечно, не мінуў той пацан, які там пра шакаладку ўсё бедалага там перажываў гэта. А яшчэ бабка, якая дзяцей побачила, якія тиктоки здымаюць. І типу, боже, яке кончене. Вось гэта я добра памятаю з украінскіх мемаў, а астатняе не. Малы так, это уже даволі стары ролик. І он так лунае по гэтым інтэрнэце ютубе даволі часта. Тата на хата, так.
Сашко поїхали. А, ні, слухай, зетик поїхали чи не поїхали. Мені доволі часто попадався мімасик Ярик бачок потік. Дай бля. Наблизилися ззаду, підари. І мали такі, зараз я переобуюсь, бо у мене тапочки в говні. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Ярик файний був, колоритний. Ну. А слухайте, бачили? Яшчэ був такий мімас, штось узгадалося з гэтым Яриком і так далей. Яшчэ быў на расійскім ці на якімсь там этапе у Латвіі, магчыма, раллі пра этих чортовыя лосі. Чулі или не чулі? Там нават, калі я добра памятаю, я яго ўпершыню бачыў у гэтым, у плюс 100-500. Чортовые лоси. Блять. Я ніколи в своєму житті не бачив, каб так машина верталася, перекульвалася праз дах свой, а потім такі чортовые лоси, блять. Так, а ось і наш припинок. Пачнем ужо 1120. Магчыма, за один раз і даедзем, калі што. Ale tam mieliśmy... Nieważne, znajdę nową trasę. Так, а я вам зараз покажу, а не опосля. «17 гадзінаў. Не, за один раз не поспеем доехать. Треба буде реакцію на подборку мемов з передачі «Коханими вбиваємо дітей і вагітно у 16». А гэта ўсё ж з MTV, калі не памыляюся, яны склеілі, калі так можна мягка казаць. Там яшчэ было, памятаю, на MTV такое шоу типу ці бацька, ці маці спрабуюць даказаць, што той ці іншы з'яўляецца бацькам, ці не з'яўляецца бацькам. І таксама там усялякія спрэчкі на гэты конт. Даволі жорстка, як па мне. Мне ще подобається дзечки трутся. Девки трутся.
Ага. Że tam заруба, дай боже. На гэты конт. Так, так, там даволі много гэтых шоу. А я ніколі не бачыў, так не ўзгадаю нават дзеўкі труцца. Што за яно? Пацанак не бачу. Jedź prosto. Кто придумал интернет? Стив Джобс. Нормалёвый отказ, калі што. Ужо нешта ведае пра айцішку. Jedź prosto. У Дискорді. Добре, гляну, варвар. Ну, акурат пад обед. Пойдзе нешта гумарное. Jedź prosto.
Давай, смачно їсти тобі. Дякую, Вожик, дякую. Дякую, що зайшов. Добре. Домовилися. Не запам'ятаю уже ніколи. Ой, холера, нам еще 950 километров ехать. Ёлы-палы, кольки ж гэта. Так, ну, хіба что по годинах мы уписываемся по реальном часе, мається на увазі. Але все ж таки такие длинные подружжя, это такое себе. Я пам'ятаю, колись на ютубе знайшов ролик под назвой «Самая довгая доставка грузу у Евротрак симулятора». І там було про всю Європу, у Азію навіть, але я не ведаю, откуда його була мапа Азії. Короче, її все ж таки була. Ось, і там одно відео тільки було на 2 з хвостиком годинів. Ой, паскуда, знову ззаду з'явився. Давай, обгоняй. З Ираку у Эдинбург. З Іраку у Единбург. Не з Середньої Азії. Він докладно їхав праз Азію. Там, я пам'ятаю, що був шлях такий, пролягав, може навіть у Нову Зеландію, чи кудись туди. Це це говно, він так і їде за мною, ти погляди, га? Звали, ласочка, ззаду. Что, и он зупинится? Паскуда такая, ты погляди, а? А ну, проезжай. Welcome на загрузку у Бобруйськ. Маєш на увазі, що моди розробили карту мапу Білорусі, так? У неким там моді.
Да, і наогул уже ўсё зрабілі. Усю мапу свету. Магчыма, магчыма. Бляха, сколькі вось тут. Jedź prosto. Jedź prosto. Ох, увязаўся гэты мент тут. Паскуда такая едзе. Абы як. Хоць ты бярэ яго на абардаж, шапляй, каб ён тут запыніўся і застаўся. А чаму не? Ідзі ў сраку, пастой тут на месцы. А то только перешкаджает, мандаты все выписывая. Ты любишь загадки? Давай. Коли есть что, загадывай. Ты бачыў клоуны, які хаваецца, калі да яго набліжаецца гей? Ніколі. Да ў сэнсе падумай.
Чаму я не бачыў клоуна, які хаваецца, калі да яго набліжаецца гей? Ну, таму што ні тым, ні іншым я не з'яўляюся. Сколь я магу бачыць адны шараду разгадай. Каб разгадаць, мне падаецца, трэба мець нейкія ўваходныя, каб я ведаў, аб чым мова ідзе. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. О, мы ўжо ў Варшаве, калі што. Правільны адказ бачыў. Чаму правільны адказ бачыў? Ну ты ж не гей, каб ён ад цябе хаваўся. Jedź prosto. Як яны задралі гэтыя менты, слухай. Добре, зразумеў зараз, у чым падвох. Але я табе адразу сказаў, што ні першым, ні другім я не з'яўляюся. Таму ні першага, ні другога я не бачыў. Прывітанне ўсім, хто далучаецца. Адзінае толькі папярэджу, ўжо сыходзіць мой час. Мы давозім вось гэты груз, і гэта будзе апошняе на сёння. Зараз мы паспрабуем, канешне, паспець усё ў адзін дзень, каб на гэтай стаміне даехаць да мэтавай кропкі. Да, блядь, як яны задралі, слухай. І гэта яны ўсё ж такі ляцяць па гэтаму сустрэчнаму пасу. Яны адтуль мяне штрафуюць. Хіба што. Карацей, яшчэ наперадзе 700 кіламетраў, гэта плюс-мінус 20 хвілінаў, магчыма 25, паглядзім. І прыйдзецца яшчэ адпачываць па дарозе, адзін раз хаця б. Так. Чакай. Шыў у машынах паліцыі піпец бязлітасная рэч. Шый, так, штучны інтэлект. Ну тут яны ўвогуле такія. Я б гэта трошки адрэдагаваў, таму што, ну, яно часам працуе зусім не так, як чакаецца. Што паліцыя, што светлафоры, тут такое ўсё. Jedź prosto.
А ўвогуле гэты штучны інтэлект гэтых машынаў, якія тут ездзяць, яны проста часам настолькі выбешваюць, што пачынаеш неспадзявана крычаць на ўсё гэта. Ці лаяцца проста. Jedź prosto. Зараз паснедаю, пайду гуляць, потым гатавацца да экзамену. А што за экзамен у цябе ўжо? І чаму ты так позна снедаеш? Хіба ж не абед у цябе? Нейкае спраўджванне ў табе ведаў па літоўскай мове, ясна. Але я не вельмі моцна перакусіў. О, мы доехали ўжо до Беластоку. Хутка атрымалася. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Так, чекай ще зараз. Ти би бачив, як тут у мене зараз курочка у томатній пасті тушиться до макаронів. Я вчора, коли що, курицю готував. У мене так само сьогодні буде куриця, але просто у приправах, без пасти томатної. Я замість томатної пасти заўсёды ўжываю свой чили соус. Так што калі будзе жаданне паспрабаваць, пакаштаваць такую страву, то раю. Яна значна смачнейшая за кетчуп ці томатную пасту. Я маю на ўвазе, калі яна далучаецца з курыцай. Такая з Лідла. А мы тут призвычаились уже до Барилла. Есть такая марка, хіба что световая. Да спагетти Малісаны вельмі добра падыходзяць. Разумею, разумею.
Плюс турецкая паприка по остроте. Халапеньо вот такие. Больше остро нават за халапеньо. Карацей, гэта называецца набліжаўся абед. Зайшлі тэмы ўжо пра ежу. І назва бренду нават папрыкі. Ватан. Ем вату на обед. Эй, лепш есці вату, чым быць ватаю. Гэта база, як кажуць. Як распавядаюць у мордары. Вось аб чым ты. Ты пра прапаганду. Так, есть такое. Jedź prosto. Пятьсот 19 километров. Мы яшчэ на гэтай стаміне, калі не памыляюся, 200 праедзем, як мінімум. Хлопчыкі ў майтках. Ага. Не, ну гэта вельмі стары баян уже про гэтага хлопчыка. Przygotujcie się do skrętu w prawo. Так, поворот. Skręć w prawo. Курва. О, блядь. Кресло хрустнуло под сракою. Trzymajcie prawej strony. Не сус. Трошки на проксі. Jedź prosto.
Ой, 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 блядь, это ж переезд, сука. Ёбаный рот. Вось гэта полет. Сука, блядь. Ебануться. Я лечу, что тут будет просто скрыжование, а тут оказывается, бляха, чугунка. Так. Так, immediately visit. Давай, вязи. Obliczanie nowej trasy. Где мы тут? Давай, давай, давай. «55 кусков за ремонт. Як тобі? Мы спать хотим. Треба поспать і сюди заїхати. Вось гэта быў трып, ёб твою налево. Ну что, ты не будешь тут спать? Так, где мы? О, нам налево треба у свой гараж заехать. Skręć w lewo. Так, на кольце налево, налево, налево. Что ты маешь на увазі, мов міграція, коли що? Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Где мы? Przeliczam trasę. А може не у міграції, може це вже наше постійне місце жихарства. Czwartym zjazdem. Это я у Куретера слухав, у Башлыкевича. Виїжджав на годи, а трималася на все життя. Nowej trasy. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. W porządku. Znajdziemy inną trasę. Ale tam mieliśmy... Nieważne, znajdę nową trasę. Блядь, холера ясна, нарешті. То не давало поспати. Де та хто як? Хто міграція, хто життя будує своє. Я ось у гэтым годзе буду спрабаваць узяць
крэдыт на жытло. А што гэта азначае? Гэта азначае, што ўсё. Працэс эміграцыі будзе завершаны. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Толькі польскі пашпарт яго завершыць. Магчыма толькі ён. Але тут ёсць пытанне, ёсць магчымасць мець польскі пашпарт і адчуваць сябе ўсё роўна беларусам на ўсё жыццё. Іншы бок, калі ты маеш беларускі паспарт і адчуваеш сябе палякам, напрыклад. Так, бляха, яшчэ 330 кіламетраў ехаць, твою мать. Мы у Коуна, калі што. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Trzymaj się lewej strony. Эх, такі заход сонца прыгожа, у нас дождь ідзе. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Халера, бляха, я ўжо стаміўся ехаць, калі што. Мне ўжо гэты трэці раз ён не ў Красную армію, бля.
Ось так перед сном погуляв і баханьки. Та ну, я лепше відео погляжу. А ще лепше який-небудь якісний фільм. Перед сном. Чим ось так зайобуватися у гульні нейкой. Skręć w lewo. Але є один позитивний момент. Нарешті наш лічильник буде вже замінений на 14. І застанеться тільки 10. Тобто можна буде на кожному стрімі робити 2 задачі і все. А заставшийся час, наприклад, ось як зараз, коли було там малі години, ці кольки, там 50 хвилин, то можна це буде витрачувати на відкриття мапи ніякої. У той же Німеччині, Франції, ці де-небудь ще. Так буде легше, мені подається. Jedź prosto. Trzymaj się prawej strony, a następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Так, 219 засталося, добре. Это яшчэ каля 8 хвилинаў, 10. Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. Zjedź z ronda. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Szukanie nowej trasy. Skręć w lewo. Przeliczam trasę. Skręć w lewo.
Адкуль вас столькі вылезла, бляха? З усіх бакоў. І дощ чи сонце, все одночасово, ну як так? А можна штось одно заставить? a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Гэта мяжу перашлі, за нас купы едуць, ну... Хіба што так і ёсць. У адной чарзе стаялі. Нешта ціха. Стаміўся ўжо проста, Ань. Немагчыма, блях, ты на час паглядзі ўжо. Гэта трэці заказ, і я ўжо всё. Трэба было не трэці заказ браць, а трэба было мапу адкрываць. Пагуляць 50 хвілінак і скончваць на гэтым, а тут яшчэ бачыш 200 кіламетраў ехаць. Таму я ўжо такі, як мовім пісаў в РВ зусім нядаўна, што вата. Бо трэба скончыць задачу. Нельга кідаць тое, што пачаў. Вось навошта мучыцца. Przygotuj się do skrętu w lewo. Як там кажуць у гэтай прымаўцы? Skręć w lewo. Узяўся за гуш, не кажы, што не душ. Так? Вось і тут узяў задачу, трэба давесці. Калі ты адныя пакуты. Не, неправда. Не адныя пакуты. Можаш адматаць стрым на хвілінак 10, таму я там ляцеў 120. І заўважыў, што стаяць на скрыжаванні дзве машыны. І думаў, а в'еду-ка я па гэтаму скрыжаванню. А там аказалася не скрыжаванне, а чыгунка. Быў такі добры палёт. Хіба што буслы нават гэта, як кажуць, здзівіліся. Няхай так будзе. Сыркі малочныя добра робяць. Маеш на ўвазе салодкія сыркі. Jedź prosto. Але ў Польшчу таксама завозяць, калі што. Некаторыя ёсць такія кропкі, якія гандлююць гэтымі сыркамі. Я так разумею, ты зараз пасля абеду будзеш сыркамі яшчэ пацілкавацца, так? Не вельмі смачныя яны тут. Ну, шчыра кажучы, мы аднойчы з тобой куплялі, а не... Мне падаецца, нармалёвыя былі. Але паколькі я не фанат гэтых сыркоў, то... Мы іх толькі аднойчы і куплялі. Такое лайно, то ли недагатаванае. Гэта ў Грузіі. Можа, проста не пашанцавала з вытворцай. Przygotuj się do skrętu w lewo. Сыравіна нейкая неякасная была ці нешта падобнае. Skręć w lewo. А тое, што прывозяць, вельмі псуецца з-за замарозкі.
У сенсі заморожують. А, ясно, і усе почастовали. Ну що зробиш? Грузія не Білорусь. Ось, українське так само. Я не таке саме, як і у Білорусі. Один в один. Українське. І зефір такий самий. Ну. І зефір ми з тобою купляли. Він абсолютно такий самий, як у Білорусі. Адзінае, ведаеш, чаго не хапае, гэта зефіры ў шакаладзе. О, чамусьці не возяць з Украіны. А маглі б. Хоп. Бабруйскага быну. Цудоўныя стрымы ад былога Рэформбай. Нешта складана ўжо, слухай. Напрыканцы стрыму гэтыя сказы яны для мяне складаны. Я ўжо не ўспрымаю іх неяк. Завітай сёння куды? На Рэформбай? Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Добра, калі будзе час гляну, але я сёння буду час вытрачваць на зніманні гэтага Construction Simulator. Учора ўжо гадзіну сняў, трэба сёння яшчэ гадзіны полтары. А потым сесці за монтаж. Ну, нешта наляцела людзей напрыканцы, слухайце, усе есці пайшлі, што ли, на абед? Падаставалі тэлефоны і глядзяць. Не, хлопцы, калі што мы ўжо скончваем. Гэта апошняе заданне на сёння. Я ўжо стомлены як сабака. Ось 73 кіламетры праедзем і на гэтым усё, гамон. — 40 кілометраў яшчэ. Ужо 35. Та ідзі ты куды падвала. Сабака стаяла недзе. 3000 еўра зняла. Паскуда. Каб ты падавіўся. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. О, нарэшце, вось сцяжок. Ужо лунае там на мапе. Вось гэта штрафы, ну. І гэта проста за парушэнне ліміту хуткасці.
ці то гульня так просто наладжена, ці то сапраўды у... Дзе я тут? У Латвіі, што ли? Zjedź z ronda. Яны такія высокія. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć. Ура, мы приехали. Нарешті. Вось яно, яшчэ адзін паварот. Яшчэ трошачкі трэба трываць. Się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Kolejna trasa za nami. Oby więcej takich. Ну вось і ўсё. Прыехалі, аддалі. Змянілі нашу статыстыку на табліцы. Ой, адчулі спакой, асалоду ад таго, што мы зрабілі нешта важнае. Насамрэч не. Добра, на гэтым я скончу. Дзякую вам вялікі за прагляд. Дзякую, што далучаліся, глядзелі. Магчыма, ставілі падабайкі і падпісваліся на канал. Халера яго ведае, што вы там рабілі, але ўсё роўна дзякую за ўвагу. Давай, ВРВ, дзякуй, што быў сёння са мною. Анюці таксама. А ўсім астатнім жадаю вельмі добрага дня, бо ВРВ і Аня таксама так дакладна яго зробяць самі сабе. А вам я жадаю, каб усё склалася. Сустрэнемся ўжо заўтра на стрымы. Вось па танках будзем пракачваць галіну фаша. Фаша Б. На мінулым тыдні мы ўжо гэта рабілі. На гэтым працягнем. Добра, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Разам мы пераможам. Да сустрэчы заўтра. Пакуль.